Католики сегодня празднуют пепельную среду, знаменующую начало Великого Поста. В него верующие вступают за 45 календарных дней до Пасхи, которая в этом году приходится на 20 апреля. Великий пост будет длиться 40 дней. В это время важно чаще молиться, посещать богослужения, приступать к таинствам и совершать добрые дела. Также необходимо строго поститься в пепельную среду и Страстную пятницу, а по пятницам отказаться от мясных продуктов. Сённяшнім днём каталіцкі касцёл распачаў перыяд Вялікага посту, так званай папяльцовай серадой. Для многіх гэта справа асацыюецца з пасыпаннем галавы верніка попелам. Вельмі старажытная, біблейская яшчэ традыцыя, якая падкрэслівае нам момант навяртання, момант жалю за свае грахі, момант змены чалавечага жыцця. Падчас пасыпання галавы попелам святар зазвычай кажа: «Навяртайся, альбо кайся і вер у Евангелие», прызываючы кожнага чалавека, каб да пэўнай змены свайго жыцця, да таго, каб хрысціянін прыпомніў, што ягоная сіла яму у Евангелии, каб ён скарыгаваў пэўныя моманты свайго жыцця і суаднёс гэта з Божым словам, з добрай навідай, з вучэннем Хрыста, і калі ёсць нейкія памылкі, іх паправіў. І падчас Вялікага посту у гэтай 40 дзён што робіць католік хрысціяніну? Вядома, можа, першая думка аб тым, што ён прымае нейкія абмежаванні постныя ў ежы, у нейкіх іншых рэчах. Сапраўды гэта важна. Асабліва папяльцовая серада, Вялікая пятніца. Пост ён вельмі сціслы. Аднак хацелася б зазначыць, што вось гэтыя абмежаванні ў ежы яны не з'яўляюцца нагалоўнымі. Першая справа ў тым, каб сэрца чалавека адчувала жаль за тое, што ён памыліўся, за тое, што ён зграшыў, за тое, што кагосьці абразіў. І хай гэтае сэрца знойдзе ў сабе мужнасць сказаць словы дабрыні да гэтай асобы, прабачыць альбо папрасіць прабачэння.